Легенда пра птушку. Аўтарская праграма Анастасіі Аўдзевіч. Хвала Христу, паважаныя слухачы і гледачы YouTube-канала Радыё Марыя. З вами ў студыі Анастасія Аўдзевіч, і гэта легенда пра птушку. І сёння мы з вами паразмаўляем пра птушку, якую ўсе чулі, але часам не ўсе бачылі. І неверагодна тое, што менавіта ў гэты час, калі вось выходзіць наша праграма, гэтая птушка ўжо збіраецца адлятаць у нас ад нас у вырай. І гэта зязюля. Сёння мы размаўляем пра яе. І пачну я з такой хрысціянскай легенды, бо паводле яе гэтай легенды, якая нам распавядае пра тое, што сваім гучным кукаваннем зязюля выдае маці Божую з немаўляткам іх пераследнікам. І Багародзіца, яна была так узрушана, яна была так пакрыўджана гэтымі паводзінамі зязюлі, што вырашыла яе пакараць, каб тая мела дзетак, але іх ніколі не выхоўвала. Магла кукаваць толькі да Пятрова дня, а далей сама станавілася мэтай пераследаваннем з боку ўсіх птушыных. І яшчэ ёсць адна легенда, якая распавядае нам пра тое, што гэтая птушка, нягледзячы на забароны, звіла гняздо ў Дабравешчыне. І менавіта з-за гэтага яна назаўжды была пазбаўлена права на такое уласнае жыллё, і вось менавіта з тых часоў яна падкідае свае яйкі ў чужыя гнёзды. Вось такія атрымаліся стасункі у зязюлі з маці Божай. І, магчыма, легенды распавядаюць нам пра зязюлю з такога досыць немілага боку. Але ўсё ж такі давайце паглыбімся ў гісторыю зязюлі і пабачым шмат чаго сапраўды цікавага. Як я ўжо казала, зязюлі мы ўсе ведаем з дзяцінства, мы ўсе яе чулі, гэта знакамітая ку-ку-ку-ку, але часам ніхто яе і не бачыў. Мы таксама што пра яе ведаем, што гэта такая асоба з паніжанай сацыяльнай адказнасцю, а калі дакладней ўжо казаць, што з поўнай адсутнасцю такавой, так, і тое, што яна падкідае свае яйкі іншым птушкам. Але зязюля, яна адна з самых такіх сапраўды загадкавых птушак, якія жывуць у Беларусі, якія прылятаюць у Беларусь. І вось навукоўцы, дарэчы, і да гэтага часу спрачаюцца аб тым, ось як менавіта зязюля змудраецца знесці яйка, якое будзе падобна на яйка іншай птушкі. Чаму ўвогуле яна так нядобра сябе паводзіць? І, дарэчы, якім чынам маладыя зязюлі знаходзяць шлях на зімоўку, бо ляцяць яны туды без кіраўніцтва сваіх бацькоў, без кіраўніцтва дарослых. Калі звярнуцца да латыні, то па-лацінску зязюля гучыць як кукулус канорус. Кукулус зязюля так і будзе, ку-ку-ку-ку, кукулус. А вось канорус гэта азначае ад дзеяслова мелодыя, спяваць, меладычны, штосьці ў гэтым сэнсе. Таму мы атрымліваем зязюля, якая меладычна спявае. І, дарэчы, магчыма, тут размова, канешне, ішла не пра такі, што знакаміты нейкі прыгожы спевы. Больш сваю назву сямейства і род атрымалі ад таго, што самец, я не люблю гэтае слова, хлопчык, зязюлю ён так падзывае да сябе дзяўчат. Вось такі пазыўны крык ку-ку, адсюль і пайшла гэтая назва. І, дарэчы, фактаў цікавых пра зязюлю шмат. Пастараюся вельмі так хуценька, але крыху дакладна штосьці асвяціць пра яе жыццё. Часам кажуць, што вы знакамітае ку-ку-ку-ку, гэта такое, нешта самотнае, гэта яна кукуе па сваіх дзетках зязюля, па тым, што яна іх дзесьці пакінула, вельмі сумуе і гэтак далей. То есть звязваюць, прыпісваюць вось такі маркотны гэтае кукаванне жаночаму роду. Але не, кукуе толькі хлапец, і тым самым ён дзяўчат, як я ўжо казала, падзывае да сабе. Вось на папярэдняй праграмы з Айцом Александром мы жартавалі, ён прыгадаў такі анекдот пра кукушку, колькі там год не засталося жыць і гэтак далей. Сапраўды,
Ёсць такі забабон, людзі штосьці лічаць, я лічу, што гэта больш такі жарт у нас у народзе. Але калі ўжо пытацца у зязюлі, колькі мне гадоў там жыць, то трэба ўлічваць той факт, што хлопчык зязюль, ён можа кукаваць без перапынку да 360 разоў. Таму, калі вы ўжо так собираецеся доўга жыць, ну, можа і атрымаецца. Дарэчы, ку-ку-ку-ку гэта не адзіны гук, які выдаюць зязюлі, а самцы яшчэ таксама так глуха вухкаюць, а самачкі яны такую булькаючую трэль могуць дадаваць. Дарэчы, ўжо гэтай вясной мне давялося назіраць вось гэтыя іх шлюбныя адносіны, такія шлюбныя гульні зязюль, і гэта выглядае як вельмі такі хрыплы рогат. Ось нібыта хтосьці так вельмі рагоча, хрыпла-хрыпла. Гэта яны ўжо там у двухкосці варкуюць. Дарэчы, як жа выглядае зязюля? У хлопчыка і у дзяўчынкі розныя фарбоўкі. Дзяўчынка яна рудая, а хлапец ён больш такой сціплай фарбоўкі. Вось, і рудымі бываюць, як я ўжо казала, толькі дзяўчынкі. Хлопчыкі рудымі не бываюць. Знешне вонкава зязюля нагадвае чымсьці драпежную птушку. І гэта таксама вялікая цікавостка, бо яна зусім не драпежная, яна харчуецца насякомымі, а вось такі знешні выгляд, ён дапамагае ёй спугнуць тых птушак, у гняздо якіх яна плануе падкінуць сваё яйка. Вялікае пытанне у навукоўцаў вызывае такі нейкі факт. Вось адкуль маладыя зязюлі ведаюць, куды ім трэба ляцець на зімоўку. Бо цікавостка ў тым, што дарослыя яны прылятаюць да нас толькі на 3 месяца. В асноўным веснавыя, і ўжо дзесьці у чэрвені, ліпені, пачатак ліпеня іх ужо няма, яны ўжо адлятаюць ад нас. Прыляцелі, яйкі падкінулі, птушаняты вывеліся і яны паляцелі. А вось маладыя гэтыя зязюлькі, яны ўжо будуць самастойна дабірацца, міграваць самі і будуць ляцець ажно ў Афрыку. Вось, і як гэта ўсё адбываецца, сапраўды вялікае пытанне. А вось цяпер вы так на хвілінку уявіце, вось вы зязюля, вы паняцця не маеце, хто вашыя бацькі, вы іх ніколі ў вочы не бачылі, вас выкарміла некая, напрыклад, цінькоўка або чаротаўка, вы з гэтай чаротаўкай ўжо даўно рассталіся, ўжо самастойна дабываеце некае харчаванне, вы тут заўважылі, што святлець стала пазней, цямнець раней, ноччу холадна, і вы цьмяна разумееце, што трэба кудысьці адсюль адлятаць. Але куды менавіта? Бо бацькі ж сапраўдныя, яны не пакінулі вам ніякай там карты з маршрутам, так, не патлумачылі, што вы ўвогуле зязюля, што трэба адлятаць, і ўсе зязюлі збіраюцца зімаваць у Афрыцы. У вас няма інтэрнэту, няма навігатара. Вось як пракласці гэты маршрут? Уявілі сабе? Дык вось, сапраўды цікавостка, як жа маладыя птушкі знаходзяць дарогу ў вырай. Магчыма, вы скажаце, што вось маладыя птушкі сабраліся, наладзілі такі мазгавы штурм, знайшлі некае рашэнне, то не. Маладыя птушкі ляцяць паасобку. І вельмі цікава, што ёсць даследаванні вельмі шматгадовыя навукоўцаў, якія распавядаюць нам пра тое, што птушак збіралі, ну вось такі яскравы самы прыклад на Куршскай дузе, косе вось гэтай, так, і гэтыя перадатчыкі на іх наладзілі, адзелі, і частку птушак адвезлі ажно пад Казань. Гэта 1700 кіламетраў ад таго месца, дзе яны нарадзіліся і ўзраслі. І вось з улікам свайго месца знаходжання гэтыя маладыя птушкі ляцелі таксама у Афрыку, даляталі да Конга, таксама як і іх як гэта сяброўкі, ды сябры, якія ляцелі з Куршскай касы і ўвогуле са Скандынавіі.
Цікава тое, што тыя, што ляцелі з Казані, ім увогуле прыйшлося праляцець на 17 000 кіламетраў больш. Яны б маглі застацца, напрыклад, пазімаваць крыху ў Індыі, там таксама цёпла, але не, яны пераляцелі праз Аравійскае мора і напрамкі ў Афрыку. І вось чаму звычайная такая зязюля марнуе столькі рэсурсаў, каб дабрацца да Афрыкі, як яна ўпершыню знаходзіць такі шлях. Бо сапраўды ад брытанскіх выспаў і да Камчаткі ўсе зязюлі ляцяць у Афрыку. Дык вось, гэтыя зязюлі маладыя, яны арыентуюцца, канешне, на магнітнае поле зямлі. Гэта па-першае, на зоркі, на сонца, але вось гэтая сістэма компас-гадзіны, гэта не самае важнае для них. Яны улічваюць рэльефы, яны улічваюць таксама, куды дуе вецер. Яны дакладна ведаюць, дзе яны і як знаходзяцца. І сапраўды, чаму так? Навукоўцы мяркуюць, што, мабыць, вось гэтыя шляхі міграцыі адлюстроўваюць той шлях, як зязюлі рассяляліся з яе гістарычнай радзімы ў тыя далёкія мінулыя часы. Гэта такая адзіная пакуль што думка на гэты конт. І ёсць цікавае такое назіранне, ёсць спецыяльны сайт, дзе ёсць зязюлі, якія маюць гэты радыёперадатчык, можна назіраць за іх жыццём, за іх прыгодамі, у іх кожнай сваё імя ў гэтай зязюлі, і сапраўды назіраць за іх міграцыяй, гэта цікава. І вось вы толькі ўявіце, што 3 месяцы яны былі ў нас у Беларусі, потым яны адлятаюць, прилятаюць у Афрыку, і там яны адпачываюць таксама толькі 3 месяцы і зноў збіраюцца у дарогу. Таму амаль палову свайго жыцця зязюлі трацяць на гэтыя пералёты. Вось такая цікавостка. Але нам сапраўды пашанцавала, што мы гэту птушку ведаем, што яна ляціць праз нашу Беларусь і далятае да нас, і тут уже гняздуецца. У двухкосці, канешне. Але зноў ж вернемся да жыцця зязюлі, з якога я пачынала. Вясна. Такі час усе выводзяць сваіх маленькіх птушанят, час клопатаў, усе вырошчваюць гэтых сваіх нашчадкаў. Яны слабыя, малыя, безабаронныя. Вось, і вельмі пражэрлівыя. Яны чым больш растуць, тым больш харчавання ім трэба. Напэўна, вось гэты момант, канешне, тут жартую, і натхніў зязюлю пакідаць сваіх дзетак камусьці іншаму. Для чаго і такія клопаты. І сапраўды нашчадкаў зязюлі вырошчваюць іншыя бацькі. Часам гэта могуць быць нейкія маленькія птушкі. Увогуле ёсць нават такі амаль што спіс птушак, якія могуць быць вось гэтымі бацькамі-нянькамі, як кажуць, так? І цікава, што ляцяць гэтыя зязюлі не абы куды, а менавіта ў тое месца, дзе яны нарадзіліся, і шукаюць птушак падобных да іх прыемных бацькоў. І ляціць гэтая зязюля, шукае гэтых птушак, якія падобныя на прыёмных яе бацькоў, і не таму, што яна там пасумавала, так? Бо менавіта ім яна і плануе падкінуць свае яйкі. Ці ўсё так проста? Сапраўды не, бо птушкі, які прыёмныя бацькі, яны ж таксама не дурныя, яны ведаюць, як выглядае іх гняздо, як выглядаюць іх яйкі, і ведаюць дакладна іх колькасць. Напрыклад, у птушкі-чаротаўкі, пра якую я ўжо казала, яны шэрыя ў плямкі, і, напрыклад, іх у гняздзе там 4. Дык вось, калі толькі гняздо будуецца, зязюля ўжо плануе туды іх падкінуць, свае яйкі. І калі птушка, прыёмныя бацькі сядзяцца ўжо на яйкі, яна іх пужае сваім знешнім выглядам, нібыта яна ястраб-перапялішнік, вось на яго яна знешне вельмі пахожа на гэтага ястраба. Яна іх зганяе, падлятае, адно яйка з гнезда яна ці выкідвае, ці праглынае нават, і туды адкладвае сваё.
І на ўсё гэта у яе 20-30 секунд. Каб птушкі-бацькі гэта не заўважылі. Сапраўды цікавостка, як жа так усё спрытна адбываецца. Потым бацькі прыёмныя вяртаюцца, у гняздзе як было 4 яйкі, так і засталося, адно крыху больш вялікае. Што зрабіць? Бывае і такое. Вось, але цікавостка ў тым, што кожная зязюля падкідае яйкі тым прыёмным бацькам, тым птушкам, гарыхвосткам ці чаротаўкам, які яе і выхавалі. І цікавостка ў тым, што зязюлі маюць колер яек сваіх вельмі падобны менавіта да прыёмных бацькоў. У чаротаўкі, як я казала, яны з плямкамі, а, напрыклад, у гарыхвосткі гэта будуць блакітныя, зязюля будуць несці ёй ужо блакітныя яйкі, і, дарэчы, у гняздзе іх вельмі так цяжка, амаль што немагчыма адрозніць. Вось, і арнітолагам вядома, як я ўжо казала, каля 150 відаў птушак, якія могуць стаць такімі нянькамі для зязюлькіных дзетак. Гэта і заранкі, і слаўкі, і пліскі, берасцянкі, і гэтак далей. Шмат. І вылучаюцца нават такія расы сярод зязюль, якія паразітуюць на тым ці іншым выглядзе птушак. І, як я ўжо казала, зноў ж такі паўтарусь, дзяўчынкі зязюлі адкладаюць яйкі, менавіта, кажуць, пастаяннага тыпу, адпаведнай фарбоўкі яек птушак-выхавальнікаў, яе будучых нашчадкаў. Вось, цікавостка яшчэ вялікая ў тым, што зязюля адкладае яйкі, а гэта ад 10 да 20, кожныя 2-3 дні. Вось, і калі яна ўжо падкінула свае яйкі ў гняздо нашай чаротаўкі, чаротаўка сядзіць на яйках каля 12 дзён, а зязюлёнак маленькі, ён вылупляецца праз 10. Птушка на гэта, канешне, звяртае ўвагу, але, як ёсць, так ёсць, крыху раней нарадзіўся. І тут пачынаецца самае такое цяжкое ў жыцці гэтых бацькоў. Маленькі зязюлёнак пачынае выкідваць адно яйка за другім, і каб пазбавіцца ад сваіх братоў да сясцёр, у яго дзень ці 2 толькі, а дакладна вось сам гэты працэс выкінуць яйка з гнязда у яго займае каля 20 секунд. І праз пару гадзін дакладна бацькоўскае гэтае гняздо будзе ўжо пустое. І без сумніву ва ўчынках кукушонка няма некага такога падступнага намеру. Проста на спіне у птушаняткі маецца адчувальнае месца, і все, што туды трапляе, павінна быць выкінута. Вельмі цікава, што гэта могуць быць не толькі яйкі, увогуле ўсё, што там дакранаецца да спінкі, ён выкідвае. Сам жа зязюлёначык, гэта птушанятка, яно малое, сляпое, глухое, лысае, то есть ён не нейкі там асілак ці волат, які спрачаецца са сваімі братамі ці сёстрамі. Не, вось у такім голым і бездапаможным стане ён усё гэта робіць. І вось падкідыш пачынае хутка расці, ён заўжды галодны, і каб вось гэта маланя супакоілася, чаротаўкі, яго прыёмныя бацькі, ўсё яго кормяць, без перапынку, цягаюць яму туды мустрых, коз, конікаў і ўсю жыўнасць, якую толькі могуць спаймаць. І вось ужо праз 10 тыдзень ён не тое, што больш за сваіх бацькоў, а ён ужо не змяшчаецца ў гняздзе. І вось гэтай гадзіны, гэтае любімае дзіця ў гэтай сям'і прыносіць амаль усё, што яны могуць злавіць толькі для яго, а яму ўсё мала і мала, апетыт заліхвацкі. І ён і да гэтага пішчаў, каб так прыцягнуць увагу. Але потым, калі ён стаў больш за бацькоў, крыкі гэтых маленькіх птушанят, яны сапраўды падобныя на галдзёж, цэлай такой дзіцячай кодлы. Іх дзіцячы хор амаль атрымоўваецца. А вы спытаеце, няўжо птушкі, тыя ж чаротаўкі не заўважаюць, што яны ўжо там 1/5 па памеры ад гэтай маладой зязюлі, ад іх дзіцятка?
Справа ў тым, што бацькі не ведаюць дакладна, як выглядаюць іх дзіцяткі, іх сапраўдныя птушкі, і лічыцца, што, магчыма, гэта нават да лепшага. Бо калі б яны так дакладна памяталі, то, напрыклад, вось іх першае бацькоўства было звязана з зязюляй. Яны выхоўвалі зязюлёнка. Ці ўвогуле, напрыклад, у іх некая там морфа па колеры атрымалася ў птушанят. Птушанята адно было большае, меншае, там больш шэрае, ці штосьці такое. І яны б гэта запамяталі, і потым усе наступныя пакаленні, усе наступныя дзеці, калі яны былі не падобныя на тое першае, якое яны пабачылі ў сваё першае бацькоўства, то яны б яго самі выкінулі бы з гнязда. Просто гледзячы вось на яго такую непадобную знешнасць. Таму, гэта такой некі такі абарончы нават механізм, каб прыёмныя бацькі потым і сваіх дзяцей не выкідалі з гнязда. Яны не запамінаюць таго, каго яны гадуюць. Але зязюлёнак стаў вялікі, як жа карміць гэтага пераростка? Ён ужо не змяшчаецца ў гняздзе. І вось яны, як калібры, нават завісаюць у паветры. Цікава, што часам садзяцца на тую ж зязюлю маладую, на гэтага птушанятка, і садзяцца яму на галаву, каб неяк так яго пакарміць. А зязюля, конечно, удзячна ім, гэтым прыёмным бацькам, а сваіх бацькоў сапраўдных ніколі і не пабачыць. Затое ён вельмі добра будзе ведаць чаротавак прыёмных, будзе ведаць іх і знешні выгляд, і голас, і звычкі, і, канешне, ён беспамылкова знойдзе такое гнездо, у якім сам ён выгадаўся. І для зязюлі маладой гэта вельмі важная інфармацыя. Бо ў наступным годзе, калі вернецца да нас у Беларусь гэтая зязюля, яна будзе памятаць, як выглядалі гэтыя бацькі і куды ўжо несці свае адпаведныя яйкі. Але ўжо жнівень, і маладой зязюлю трэба адлятаць, трэба адпраўляцца ў Афрыку. Як жа яна будзе гэта рабіць? Я ўжо пра гэта так крыху распавяла. Паляцяць яны у Афрыку паасобку. Ці вяртаюцца і бацькі, і дзеці? Так, пад назіраннем навукоўцаў вяртаюцца і бацькі, і дзеці да нас, да тых месцаў, дзе яны нарадзіліся, дзе яны кукавалі, як кажуць. Але яшчэ такі цікавы момант, крыху вярнуся да той хрысціянскай легенды, пра якую я распавядала, да? Вось пра тое, што зязюля звіла гняздо на дабравешчыне, калі нельга рабіць, і за гэта была пакарана тым, што больш ніколі, як распавядае нам легенда, яна не будзе мець уласнага жыцця, уласнага жылля. І вось цікавостка ў тым, што мне гэты факт з легенды вельмі пасуе тым, што ён вельмі дакладна распавядае нам, чаму зязюлі не будуюць свае ўласныя гнёзды. Бо калісьці лічыцца, вось сапраўды навукоўцамі, што калісьці зязюлі былі досыць прыстойнымі птушкамі і будавалі гэтыя гнёзды, як і ўсе. У пацверджанне гэтага мы можам пабачыць, як і сёння ў веснавы такі гнездавы перыяд хлопчыкі прыносяць дзяўчынкам зязюлям нейкія матэрыялы для будаўніцтва, але тыя адмаўляюцца. Карацей кажучы, калісьці зязюлі ўсё ж такі гнёзды будавалі, а зараз неяк так не будуюць. Ідуць на падман, на злачынства, на хітрасць, каб пакінуць пасля сябе такое нашчадства. Вось. Веснавое кукаванне зязюлі, яно кажа пра тое, што яны шукаюць бацькоў для сваіх родных дзяцей. І мы можам гэта чуць красавік, май і нават пачатак чэрвеня. Дарэчы, вось гэта такі гнездавы паразітізм, як кажуць навукоўцы, да? Гэта норма для ўсіх зязюль, якія жывуць у нас у Беларусі, якія да нас далятаюць, але гэта норма і для ўсіх іншых зязюль з гэтага сямейства, для ўсіх іншых птушак. І вельмі цікава, што менавіта
гэтая асаблівасць, вось гнездавы паразітызм, яна сустракаецца нават у птушак, якія жывуць на іншых кантынентах, напрыклад, там Амерыка. Але там ёсць зязюля. Дарэчы, яе называюць зязюля херувім або птушка херувім, так па-боску. Але паводзіны яе, адрозніваюцца ўвогуле вельмі такой жорсткай цынічнасцю, як бы я казала. Бо яе зязюлёнак, гэта птушанятка, яно не выкідае яйкі, а яно што робіць? Гэта дзіця, яно пачынае вельмі вострай дзюбкай кліваць сваіх братоў да сясцёр па гняздзе, раніць іх, прыцягваць тых самым у нейкіх мух, і ўвогуле бацькі, самі родныя бацькі павінны выкінуць вось гэта паклёванае дзіця, або пачынае ісці такі непрыемны пах, ён можа прыцягнуць драпежнікаў. Вось менавіта, каб уратаваць тушонка, гэта маленькага, гэта птушанятка зязюля херувіма, яны патрэбны, вымушаны нават выкінуць сваіх родных дзяцей. Вось такая цынічнасць, такі цынізм. І цікава, што гэта вельмі так добра працуе, вельмі так адладжана, і папуляцыя гэтых зязюль, яна ніяк нікуды не змяняецца ад года ў год. А вось тыя, хто з'яўляюцца міжвольнымі такімі карміцелямі, то гэта кладзецца на плечы такім цяжкім гузам, бо ад 15 до 60% гэта вось птушкі гадуюць менавіта зязюль, а не сваіх уласных. То есть іх папуляцыя крыху змяняецца і змяншаецца. Дарэчы, птушкі херувімы, магчыма, вы зацікавіліся. Таксама крыху гледачам тут шанцуе больш, спампавала фотаздымкі, як гэта выглядае. У птушкі нібыта 4 крыла. 2 звычайных і 2 маленькіх. Яны нават маюць іншую фарбоўку. І гэта 4-крылая зязюля, увогуле, гэта не яшчэ адно крыло на такім сапраўдным крыле. Гэта проста вось гэты вялікі палец, які ёсць у крыле. Ён атогнуты, ён крыху недаразвіты, але ён мае сваю мышачную такую сістэму, як я ўжо казала, выдзелены асобным колерам. Ось такая птушка херувім у нас атрымалася. І самае вялікае пытанне, чаму ж яны так пачалі рабіць? Вось колькі навукоўцаў, арнітолагаў займаюцца гэтым пытаннем, адказу сапраўды няма. Магчыма, іх сапраўды хтосьці там зверху пакараў, як нам распавядае легенда, за такія паводзіны кепскія. Але ёсць і навуковае меркаванне, бо птушкі зязюлі, яны насекамаядныя, яны харчуюцца казуркамі. І каб пракарміць вось такую вялікую колькасць птушанят, якія яны плануюць нарадзіць кожны перыяд, кожны веснавы перыяд, гэта будзе вельмі для іх цяжка. Дарэчы, каб лавіць насякомых, трэба таксама хутка лётаць, а яны ж вялікіх памераў, і вось змагацца з інерцыяй цела, гэта досыць цяжка птушкі. Ганяцца, манеўрыраваць у паветры ёй будзе вельмі, вельмі складана, бо калі так зусім проста сказаць, гэта такі КамАЗ сярод легкавушак. І вось менавіта гэтая ўласцівасць, яна, магчыма, натхніла зязюль на тое, каб даць нашчадкаў, але выкарміць яны іх проста біялагічна не змогуць. І яны шукаюць іншых бацькоў. Ёсць такое меркаванне. Даследаванні ідуць. Зязюля птушка сапраўды вельмі цікавая, вельмі такая неадмысловая. І я спадзяюся, што, паслухаўшы гэтую праграму «Легенду пра птушку», вы, канешне, будзеце глядзець на гэтую птушачку зараз больш уважліва, шукаць яе вачыма таго, хто кукуе, хто падзывае да сябе дзяўчат. Магчыма, у кагосьці атрымаецца яе пабачыць. Як я ўжо распавяла, нагадвае драпежную птушку. І вельмі хачу, каб вы прыгадалі гэтую хрысціянскую легенду, якая была на пачатку праграмы. Няхай яна заахвоціць вас больш шчыра ставіцца
да сваіх нашчадкаў, да людзей і крыху прыгадаць ось такую рэч, што не тая маці, якая нарадзіла, а тая, якая выхавала. Вось, на гэтым я буду з вами развітвацца. З вами ў студыі была Анастасія Аўдзевіч. Да новых сустрэч. З Богом! Легенда пра птушку. Аўтарская праграма Анастасіі Аўдзевіч.